траўля Меладзе, страусы Лукашэнкі і расправа над сям'ёй левянтаў. Гэта наша ніва і галоўныя навіны 3 студзеня. Новы год пачаўся з абстрэлаў. 31 снежня Расія біла па ўкраіне ракетамі і беспілотнікамі. Украінцы адказалі, і вельмі гучна. У навагоднюю ноч яны кропкава ударылі па будынку ў акупаванай Макееўцы. Там базіраваліся мабілізаваныя расійскія вайскоўцы. Стралялі з Хаймарса. У выніку будынак вучэльні, дзе знаходзіліся акупанты, цалкам знішчаны. Украінскі бок заяўляе, што забітыя 400 расійскіх салдат, параненыя 300. Расіяне абвяргаюць. Кажуць, што загінулі толькі 63 чалавекі. Цікава, што віну ўсклалі на саміх загінулых. Прадстаўнікі ДНР паведамілі расійскім СМІ, што прычынай удару стала высокая сотавая актыўнасць вайскоўцаў. Удар быў меркавана нанесены адразу пасля апоўначы. Выглядае, што салдаты банальна пачалі званіць сем'ям, каб павіншаваць з Новым годам. Гэта паказвае і ўзровень расійскага камандавання на месцах. Афіцэры не здагадаліся забраць тэлефоны ў вайскоўцаў, за што і паплаціліся жыццямі. Расійскае агенцтва ТАСС паведамляе, украінцы з дапамогай разведавальнага комплексу «Эшелон» выявілі актыўнасць сотавай сувязі і месцазнаходжання абанентаў. Расія у адказ знішчыла лядовую арэну ў Дружкоўцы, Донецкай вобласці. Момант удару трапіў у жывы эфір французскага тэлеканала. Donc, ce qu'a vécu Paul, Donc j'avais pas vu l'image. Да вайны лядовы палац быў папулярным месцам адпачынку і арэнай хакейнага Донбаса. Апошнім часам пляцоўка працавала як гуманітарны склад. Але расійскія прапагандысты заявілі, што ў палацы нібыта была база ЗСУ. Тым часам з'явілася фота Валерыя Сахашчыка з украінскім галоўнакамандуючым Валерыем Залужным. Сахашчык займае пасаду так званага міністра абароны ў аб'яднаным кабінеце Святланы Ціханаўскай. Ён наведаў Кіеў яшчэ ў лістападзе 22 года, але тады сустрэчу з Залужным не афішаваў. Па нашай інфармацыі, сустрэча прайшла ў цёплай і прыязнай атмасферы. Выявілася, што Залужны ў даўнія часы бываў у дэсантнай часці, якой кіраваў Сахашчык. Пра іншыя дэталі сустрэчы, а таксама узнятыя на ёй тэмы, дакладна невядома. Сам Сахашчык нічога не каментуе. Валерый Меладзе сказаў: «Героям слава!» Цяпер яго пачалі травіць. Днямі з'явілася відэа з канцэрта Меладзе ў Дубаі. Нехта з гледачоў сказаў яму: «Слава Украіне!» Меладзе прыбраў мікрафон і ціха адказаў нешта вельмі падобнае на «Героям слава». Паглядзіце самі. Моей жене, Вера. Слава Украине, браток. О, красавчик! Обожаю тебя обнимать. Расійскія прыхільнікі вайны адразу заварушыліся. Сенатарка Алена Афанасьева запатрабавала пазбавіць Меладзе расійскага грамадзянства. Палітык Сергей Миронов заклікае пазбавіць спевака званняў і ўзнагарод. Таксама рознага роду актывісты вінавацяць Меладзе ў падтрымцы, цытата, «нацысцкага рэжыму ва ўкраіне». Цяпер яны прапануюць прызнаць Меладзе замежным агентам. Але ж Валерый Меладзе ніколі не падтрымліваў вайну. 24 лютага ён запісаў відэазварот, у якім заклікаў спыніць агрэсію і пачаць мірныя перамовы. Ну а сегодня я хочу попросить вас, я умоляю, прекратить военные действия і сесть за стол переговоров. Пасля гэтага у спевака нават адмянялі канцэрты ў Расіі. Яго брат і прадзюсар Константин Меладзе пачатак вайны заспеў у Кіеве. Адтуль з'ехаў у Італію. Жонка Константина, спявачка Вера Брэжнева, таксама асудзіла вайну. Яна украінка, сапраўднае прозвішча Галушка. Маці і сястра спявачкі жывуць у Кіеве. Брэжнева з'ехала з Расіі і валанцёрыла за мяжой у цэнтры дапамогі украінскім бежанцам. Пакуль дакладна не зразумела, чым скончыцца гісторыя з Валерыем Меладзе. Ці вярнуўся спявак у Расію, таксама невядома. Сябры, мы адмыслова адмаўляемся ад надакучлівай рэкламы ў нашых відэа, каб нічога не перашкаджала вам глядзець навіны. Мы працуем для вас і дзякуючы вам, нашым гледачам. Таму, калі ласка, падтрымайце нас на Патрыоне. Пераходзьце вось па гэтаму QR-коду ці па спасылцы пад відэа.
Любая, нават самая мінімальная падтрымка дапамагае нам рабіць новыя выпускі. Лукашенко паказаў сваю гаспадарку. Перадача БТ «Добрай раніцы, Беларусь» зрабіла рэпартаж з так званай прэзідэнцкай фермы. Паказалі страусаў, трусікаў, пеўняў. Ну, не абышлося і без самого Лукашэнкі. У чарговым нягегавым капелюшы. Ён падарыў вядучым трусікаў і адпусціў пару-тройку крынжовых жартаў. Не будете замуж выходить? Я замужем, все нормально. Когда ты замужем? Ты вчера вышла замуж только. Ну ладно. Ты коров доила? Она. Я каталась на лошади. Доила. Руками. Вот этими вот. Странно. Почему? Нет, странно, что ее ж аппаратом доят, они обычно... А я подумала, Понятно, кого хочешь выдаешь. Дарэчы, пра крынж. Апошнім часам рэгіянальныя чыноўнікі ўзялі новую моду запісваць віншаванні з Новым годам на відэа. Выглядае гэта вось так. Паглядзіце самі. Шахтерская столица в новом году отметит юбилей – 65 лет. И будет встречать на своей земле областной фестиваль «Дожинки-2023». Предстоит масштабная подготовка к этим событиям. И я верю, в этом деле мы тоже проявим свое единство и сплочение. Перад Новым годам затрымалі вядомага рэпетытара і педагога Яўгена Левянта. Цяпер стала вядома, што за кратамі амаль уся яго сям'я. Затрыманні прайшлі ў снежні. Дачку Ганну разам з мужам Мікітам затрымалі пасля вяртання з Польшчы. Там Ганна працуе бізнес-аналітыкам у IT-кампаніі «Епам». Адначасова затрымалі і жонку Яўгена Левянта Юлію. Затрыманы і саўладальнік адукацыйнага цэнтра 100 балаў Аляксей Іваноў. Усе яны на акрэсціна. Вядома, што ўсю сям'ю Левянта судзілі ў адзін дзень, 30 снежня. Яўген Левянт атрымаў 14 сутак арышту. Юлія Левянт – 15 сутак. Ганна Левянт – 14. Тыя ж 14 сутак далі і саўладальніку 100 балаў Іванову. Але, на жаль, гэта не канец гісторыі. Мяркуючы па паведамленнях сілавікоў, Яўгену Левянту пагражае крыміналка за ўдзел у акцыях пратэсту 2020 года. Пакуль беларусаў бясконца судзяць і саджаюць, праваслаўная царква падтрымлівае зусім не іх. Дык а каго? Мітрапаліт Веньямін узнагародзіў граматай начальніка калоніі ў Навасадах. Гэта Барысаўскі раён. Патрыяршы экзарх усія Беларусі правёў набажэнства ў турэмным храме папраўчай калоніі нумар 14. Веньямін звярнуўся да зняволеных з пропаведзю і ўзнагародзіў начальства. Архіерэйскіх грамат Барысаўскай епархіі былі ўдастоены начальнік калоніі палкоўнік Юрый Васілевіч і камандзір 740-го зенітнага ракетнага палка палкоўнік Андрэй Сарока. У гэтай калоніі знаходзіцца некалькі палітвязняў. Сярод іх актывіст і грамадскі дзеяч Зміцер Дашкевіч. Вось такія сёння навіны. Дзякуй, што былі з намі. Падпісвайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі, выказвайцеся ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да заўтра!